І на выпадак магчымага затрымання Паўла Севярынца на выездзе з гораду паспрабуем суправадзіць яго у машыне. Сочаць людзі ў цывільным. За намі едзе міліцыя з мігалкай. Гэта, верагодна, па нашу душу. Беды нема. Проблемы нема. Присядьте, пожалуйста. Вперед, присаживайтесь, пожалуйста. На якой падставе вы папрасілі чалавека сесці ў машыну? Скажыце, што адбываецца? Для народа служите, что вы творите? Что-то он говорит, что что-то нарушил я якобы, что-то нарушил. Человека, что вы делаете? Он еще не представился, Ребята, как вас что зовут? вы Инспектор делаете? дорожно-патрульной Вы службы, капитан посмотрите. милиции Суходольский. Документы можно ваши? Чуете, что вы творите? Я проверю документы, мы сейчас вы уедете. Я просто отъехать в сторонку, вы мне мешаете тоже. Вось Да за что? мінакі, жыхары Оршы абураюцца. Тут прыкладна дзясятак чалавек. Ничего не нарушили, за что их остановили? Беспредельщики, вы что творите? Вы же для народа работаете. Затрыманне, абкладзены ўвесь горад. Я ж бачыў, калі я заязджаў у Воршу, што там пікеты стаяць на ўсіх въездах. Тут, я думаю, спроба затрымаць і людзей, тых, хто выступаў, тых, хто дапамагаў. Але нам трэба быць побач, быць у салідарнасці. Нават калі зараз забяруць, заўтра выйдзе столькі людзей, што забраць іх не змогуць. Яны выйшлі з машыны. Сапраўды мне тоже? Не-не-не, Валерый. Затрымліваюць. Затрымліваюць Паўла Севярынца. Ці можам мы далучыцца да гэтай кампаніі цудоўнай? І мы хацелі б асвятліць гэту сітуацыю. Всего доброго. На якіх падставах ён быў затрыманы, скажыце? Всего доброго. Быў затрыманы Павел Севярынец. А паглядзіце, расійскі трыкалёр, вось такі значак з расійскім трыкалёрам нават на джипе у супрацоўнікаў АМАПу. Вы мешаете движению транспортного средства на проезжей части. В Мы данный заходим. момент вы задержаны, и у вас будет составлен протокол административный. Аператара Белсат зараз спрабуюць затрымаць. Вы читали? Курган Александр Дмитриевич, командир взвода. Вы павязеце Севярынца? Некія крыкі чуліся ўнутры машыны. Павезлі, павезлі Севярынца, павезлі. Присаживайтесь, пожалуйста. З інспектарам Шыбека едзем у мясцовы РАУС. А ось і джип. А вось і джип, на якім быў затрыманы, на якім звезлі затрыманага Паўла Севярынца. І зараз я паспрабую ўзяць і дапамагчы аператару Алесю Баразенку. Вы находитесь в административном здании Оршанского РОВД, поэтому здесь видеосъемка запрещена. Як адбывалася затрыманне? Ну, пад'ехаў віцебскі АМОН і Прекратите видеосъемку. Прадстаўцеся, калі ласка, вы хто? Начальник оперативно-дежурной службы Оршанского РОВД Чернявский, полковник милиции. Поэтому прекратите видеосъемку. Добра, адпусціце нас, калі ласка, і мы спынім відэаздымку. Адпусціце майго аператара, калі ласка. Майго аператара адпусціце. Еще раз вам говорю. Аператара майго пусціце, калі ласка. Адпусціце аператара, калі ласка. Это же журналисты. Послухайте, отпустите оператора. Сапраўды, яны ж тут ни при чем, яны не Прекратите удзельнічаюць. видеосъемку. У вас же потом будут проблемы. У вас же потом будут проблемы с журналистами. Вы журналистов не затрымліваеце. Отпустите журналистов, чтобы все добро. На каком основании? Я присяду. Вы можете распорядиться, как бы. Заставайся тут, падмацуй батарэю. Добра. Затрыманы Алесь Баразенко. Ваше удостоверение, ваша должность. Проходите, пожалуйста. Проходите. Ваше удостоверение. Можно ваше удостоверение? Ваша должность и ваше удостоверение. Проходите, пожалуйста. Должность, удостоверение, я пройду. Должность и удостоверение, и я пройду. Проходите, пожалуйста. Должность, удостоверение, и я пройду. Оперативный дежурный, майор милиции Гуд Владимир Юрьевич. Мяне затрымліваюць, але пры гэтым былі не паказалі пасведчанне. Выключите оборудование. Девушка, Вы находитесь Вы в режимном задержаны. объекте. Все. Отключаем свое оборудование. вы Отключаем задержаны, свое выключайте оборудование свое. Отключаем. Сейчас включаю. Еще раз говорю, Вы отключайте выключите его. Вы оборудование. задержаны. Вы